Самая высокая гора в Австралии, помнік у Чикаго, мост у Нью-Йорку, востраў на Алясцы, універсітэт у Польшчы і вуліца ў беларускім горадзе Косава. Усе гэтыя рэчы названы ў гонар аднаго чалавека. Як вы думаеце, каго? Можа, Чак Норрис які? Ці Брус Вілліс? Ну, конечно, назовуць у Беларусі вуліцу ў гонар Чака Норриса. Але ў гонар Сцівена Сігала могуць і назваць. Ну не, гэты аматар беларускай гародніны і блізка тут не стаяў. Наш сённяшні герой падаецца круцей нават за самого Чака Норриса, хоць і гэта выглядае амаль немагчыма. Сёння мы пагаворым пра нацыянальнага героя Польшчы, Літвы, Беларусі, Амерыкі, ганаровага грамадзяніна Францыі, Андрэя Тадэвуша Банавентура Касцюшка. Ого, вось гэта іканастас імёнаў. Гэта яго бацькі так назвалі? Авантура. Ды не авантура, Банавентура. Гэта імя лацінскага паходжання, перакладаецца як поспех. У прынцыпе, дзесьці недалёка ад слова авантура, і разам яны досыць блізкія да біяграфіі нашага героя. Так што давайте рушым. Тадэвуш Касцюшка нарадзіўся, хутчэй за ўсё, 4 лютага 1746 года ў маёнтку Мірачоўшчына, каля мястэчка Косава. Цяпер гэта Івацевіцкі раён. Хутчэй за ўсё нарадзіўся, ці хутчэй за ўсё 4 лютага? Ну, там проста у гісторыкаў ёсць пэўныя сумневы наконт даты нараджэння. Спадзяюся, аднойчы гэта вызначыцца дакладна. Агулам род Касцюшкаў паходзіць з Берасцейшчыны, і радавы маёнтак іх быў у вёсцы Сяхновічы. Але Людвік Касцюшка, бацька нашага героя, вымушаны быў прадаць сямейны маёнтак з-за пазыкаў і пераехаць у Мірачоўшчыну. Вяртанне Сяхновічаў было важнай гісторыяй у сямействе Касцюшкаў. Нягледзячы на фінансавыя праблемы, бацькі імкнуліся даваць сваім дзецям добрую адукацыю. Таму ў 9 год Тадзіка адправілі вучыцца ў піарскі калегіум у Любяшове. Гэта цяпер мястэчка ва ўкраіне. Піарскі ордэн лічыўся адным з лепшых у сферы адукацыі малых дзяцей. Якога Тазіка? Да не Тазіка, Тадзіка. Ну, гэта скарочанае імя слова Тадэвуш. Навучанне ў калегіуме хлопчык не змог цалкам завершыць, бо сям'і не хапала грошай. Але часам чалавечыя сувязі важней за грошы. У 1765 годзе новы кароль Станіслаў Панятоўскі адкрыў у Варшаве кадэцкі корпус, па сутнасці першую цэнтралізаваную афіцэрскую школу ў Рэчы Паспалітай. Патрапіць у тую школу маглі толькі выбраныя, дзеці магнатаў і буйной шляхты, але патрапіў туды яшчэ і малы Касцюшка. Даследчыкі мяркуюць, што тут спрацавала суседства Касцюшкаў з магутным родам чартарыйскіх, якія якраз і апекаваліся гэтым корпусам. Хто такі? Андрэй Тадэвуш Банавентура Касцюшка прыбыў у кадэцкі корпус. А ці пан не ведае, што корпус не для шарачковай шляхты? А пан Чартарыйскі сказаў прыйсці. А, ну як пан Чартарыйскі сказаў, то так. Прозвішча Чартарыйскага – это пароль, які адкрывае шмат якія дзверы. Окей, прыходзьце заўтра 8:00 на пляц. Только боты памяняйце. Дзякуй, яснавяльможны пане. Ну, вот так. У корпусе Тадзік не разгубіўся ад радавітасці аднагрупнікаў. Быў задзірам, біўся на дуэлях, але вучыўся старанна і карыстаўся павагай у сяброў. Яго нават празвалі шведам, бо ён быў падобны на Карла XII, шведскага караля. Быў вельмі мэтанакіраваным, шмат часу прысвячаў навукам і трэніроўкам, амаль не наведваў розныя балі і бары. Кажуць, ён вельмі рана ўставаў і, каб не заснуць, адразу ж ставіў ногі ў тазік з халоднай вадой. Зноў Тазік? Ну, тут ужо канкрэтны тазік з халоднай вадой. Дарэчы, Тадэвуш праз усё жыццё вельмі цікавіўся народнай медыцынай і выкарыстоўваў такія вось розныя народныя сродкі. Пасля сканчэння навучання Тадэвуша адправілі на стажыроўку ў Парыж на 5 год. У той час у Рэчы Паспалітай пачыналася барская канфедэрацыя, і маладога хлопца вырашылі адправіць падалей ад гэтых праблемаў. У Парыжы Тадэвуш вучыўся жывапісу, а таксама наведваў лекцыі па фартыфікацыі.
Ну і агулам, Парыж таго часу гэта цэнтр свету. Гэта Жан-Жак Русо, Дэні Дідро, гэта тэорыі асветніцтва, фізіакратызму, гуманізму. Карацей, Парыж быў месцам тэктанічных зрухаў, якія Касцюшка, відавочна, з радасцю лавіў. Прабачце за спазненне. А які ў нас цяпер прадмет? Фартыфікацыя ці жывапіс? Паведайце, мінулы раз на фартыфікацыі я намаляваў не зусім апранутую жанчыну і быў канфуз. Хаця гэтыя лініі і так былі падобныя да непрыступнай крэпасці. Касцюшка, ціха! Всё. Глянь ты, ад праблемаў у Парыж адправілі. Эх, а ў мяне столькі праблемаў, каб хто мяне ў Парыж адправіў. І мяне. У 1774 годзе Тадеуш вярнуўся на радзіму, якая за час яго адсутнасці стала ўжо значна меншай па памерах. Зменшылася? Абгрыз яе хто? Ну, так, абгрызлі. Мы ж рабілі пра гэта асобную перадачу. Адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай. У Тадеуша не было грошай, каб купіць сабе афіцэрскае месца ў войску. Ну, такое было тады войска ў Рэчы Паспалітай. І ён вымушаны быў наняцца рэпетытарам французскай мовы да польнага гетмана ВКЛ Юзефа Сасноўскага, каб вучыць французскай мове двух ягоных дачок. Тадеуш быў малады і адукаваны, ягоная вучаніца Людвіка маладая і прыгожая, ну і вось. Пачуцці разгарэліся і, разумеючы, што гетман не пагодзіцца на шлюб сваёй дачкі з нейкім там студэнтам, маладыя вырашаюць збегчы. Іх, канешне, злавілі. Тадзіка крэпка збілі і выгналі. Ох, як гузак яшчэ смыліць. Лепш бы я фартыфікацыі, напэўна, выкладаў. Нашто мне гэты жывапіс? Гары ён! Разгублены Тадеуш, не маючы працы і асаблівых шансаў яе знайсці, асабліва пасля прыгодаў з гетманам, з'язджае ў Еўропу. Там ён паспрабаваў спачатку ўладкавацца ў саксонскае войска, але калі не атрымалася, паехаў у Парыж. Гэта ў Парыжы ён даведаўся, што на далёкім амерыканскім кантыненце пачалася вайна. І не проста вайна, а барацьба амерыканскага народу за вызваленне ад брытанскага панавання. Касцюшка вырашыў далучыцца да добраахвотнікаў на баку Амерыкі. Пабіцца за праўду ён заўсёды быў гатовы. Летам 1776 года Тадеуш пераплыў акіян і быў залічаны ў армію маладой дзяржавы. Чакай, хлопец пад Берасця, седзячы ў Парыжы, вырашае ехаць у Амерыку, вызваляць яе ад брытанскай імперыі. Я нічога не паблытаў? Не, ўсё так, ўсё лагічна. Часам межы толькі ў нас у галовах. Але я крыху пра іншае. У мяне тут ёсць прапанова. Давайце зробім выразку. Прыгоды Тадеуша Касцюшкі ў Амерыцы – гэта асобны цікавы сюжэт. Малавядомы ў нас нават аматарам гісторыі. То давайце мы з вамі зробім асобны выпуск пра гэтыя некалькі год з жыцця нашага героя. Яны напраўду вельмі цікавыя. Згода? То што, усё? Разыходзімся па дамах? Не, стаять. Мы зараз працягнем біяграфію Касцюшкі. Вось жа выразка, склейка, год 1784. Тадеуш Касцюшка вяртаецца на радзіму. А радзіма зноў паменшылася ў памерах? Не, у дадзенай сітуацыі ўсё засталося, як было да ад'езду. Касцюшка вяртаецца на радзіму ўжо не проста студэнтам ці звычайным жаўнерам, ён вяртаецца героем вайны за незалежнасць. У Амерыцы Касцюшка дарос да чына брыгаднага генерала, атрымаў найвышэйшы ваенны ордэн, адно раненне і заслужыў павагу маладой нацыі. Напрыклад, з Томасам Джэферсонам увогуле сябраваў. Але на радзіме яго сустрэлі абыякава. Падавалася б, цэлы брыгадны генерал да вас прыехаў з самым перадавым вайсковым вопытам. Трэба браць. Але патроны Касцюшак чартарыйскія на той момант былі ўжо ў глыбокім канфлікце з Панятоўскім, і месца ў войску для будучага кіраўніка паўстання не знайшлося. Добрый дзень. Добрый дзень, пану. Я прыбыў запісацца ў вайсковыя шэрагі роднай Рэчы Паспалітай, каб паслужыць маёй айчыне. Прабачце, пан, месцаў няма?
О, от дазмін. Чартарыйскі. Что чарторийский? Чартарыйскі. Что чарторийский? Пароль. О, где пан был 10 год? Не працую давно это пароль. Идите со своим чарторийским бураки полочь. О, До побачення. I feel really disappointed. Ты еще некий пароль? Брыгадны генерал быў вымушаны вярнуцца ў родныя Сяхновічы. Яны тады ўжо належалі Касцюшкам і 5 год займацца сельскай гаспадаркай. Дарэчы, Тадэвуш быў верны сваім рэспубліканскім прынцыпам. Ён зменшыў паншчыну да сваіх сялянаў да 2 дзён на тыдзень, а жанчын агулам вызваліў ад яе. Што праўда, гэта не прынесла яму эканамічных выгодаў. У 1788 годзе ў Варшаве распачаўся 4-гадовы сойм. Мы пра яго распавядалі ў асобнай перадачы. На тым сойме было прынятае рашэнне пра павелічэнне войска Рэчы Паспалітай да 100 000 чалавек. І Касцюшка адразу падаў заяўку на уступленне. Ён быў прыняты на пасаду генерал-маёра ў кароннае войска. Касцюшка, дарэчы, сам хацеў у войска ВКЛ. У адным з лістоў ён пісаў, што ён літвін і не хоча служыць з фанабэрыстымі караняжамі, але яго пакінулі ў Польшчы. Добрый день. Добрый день. Я тут хотел... Пан прынятый, якое званне? Генерал. Пан генерал, ваш батальон за рогом. Вось, калі ласка, ваш мандат. Калі ласка, праходзім. Наступны. У 1791 годзе Сойм прыняў канстытуцыю 3 траўня, якую Касцюшка агулам вітаў, але моцна крытыкаваў за захаванне манархіі і нявырашанасць праблемы сялян і яўрэяў. Але, як аказалася, галоўная праблема канстытуцыі была не ў гэтым. Ухвала Жандова так напужала суседнія монархіі, асабліва Кацярыну II, што яны вырашылі ў чарговы раз падзяліць Рэч Паспалітую. Дык і чаго гэтая Кацярына так пужалася? Я калі пужаюся, валерыянку п'ю. Яна, можа, проста не ведала, што так можна. У траўні 1792 года войскі Расійскай імперыі зайшлі на тэрыторыю краіны. Пачалася вайна. У Рэчы Паспалітай арміі была ў 3 разы менш, чым у расейцаў. Ды і агулам па баявым вопыце жаўнеры з Польшчы і Вялікае княства моцна саступалі расійскім ваякам. Самая вядомая бітва Касцюшкі ў той вайне адбылася каля месца Дубінка на рацэ Буг. Там Тадэвуш, маючы ўсяго 5000 жаўнераў, здолеў спыніць наступ і адбіць расійскія войскі памерам у 25 000 чалавек. Дык нармальна там яго навучылі ў той Амерыцы. Па натаўскіх метадычках, відаць. Ну, гэта перамога была хутчэй тактычнай, але так, яна прынесла славу Тадэвушу і новае званне генерал-лейтэнанта. Нягледзячы на крытычнасць сітуацыі, Касцюшка лічыў, што ворага можна адолець. Але ў ліпені 1792 года кароль Панятоўскі шакаваў усіх тым, што загадаў войскам перастаць супраціўляцца. Касцюшка не змог змірыцца з такой здрадай, але і зрабіць гэтым нічога не мог, таму проста з'ехаў за мяжу. На яго месцы я б не з'язджаў за мяжу, бо для краіны гэта заўсёды кепска заканчвалася. Ну так, ёсць пэўная заканамернасць. Можа, і Касцюшка пра яе ведаў. Таму за мяжой ён не проста быў, ён пачаў там рыхтаваць паўстанне, якое выбухнула 24 сакавіка 1794 года. Тады ўж Касцюшка на цэнтральнай плошчы Кракава абвесціў акт паўстання грамадзянаў і распачаў барацьбу. Пра тое паўстанне можна рабіць асобную перадачу. Тут толькі скажам, што асноўныя бітвы праходзілі паміж гарадамі Кракаў і Варшава. Касцюшка выйграў важную бітву пад Рацлавіцамі, але відавочна ніяк не мог перамагчы ўсе войскі Расіі і Прусіі, якія ціснулі на яго з двух бакоў. 10 кастрычніка 1794 года у бітве пад Мацаёвіцамі, гэта мястэчка ў 50 кіламетрах ад Варшавы, сам Тадэвуш Касцюшка быў моцна паранены, узяты ў палон і адпраўлены ў Пецярбург. Паўстанне захлынулася. 2 гады Касцюшка праседзеў у вязніцы ў Пецярбургу. Яго адтуль вызваліў новы імператар Павел I, які вельмі не любіў сваю маці Кацярыну II, і як толькі сам стаў уладаром, адно з першых спраў, якую ён зрабіў, гэта вызваліў паўстанцаў, у тым ліку і Тадэвуша. Да Касцюшкі ён асабіста прыйшоў і запатрабаваў за вызваленне даць яму прысягу на вернасць. Што, так проста даў клятву расійскаму імператару? Ну,
Падаецца, гэта была адзіная клятва ў жыцці Касцюшкі, якую той парушыў. Хаця, можа, фармальна і не парушыў. Ён проста з'ехаў у Еўропу і больш ніколі не вяртаўся на радзіму, але ніколі і не ваяваў больш з расійскай імперыяй. Касцюшка пажыў у Парыжы, а пасля яшчэ раз патрапіў у Амерыку, дзе яму па шчырасці вельмі не спадабалася. Як не спадабалася? От жа панічы разбэшчаны. Не ў тым справа. Касцюшка біўся за свабоду Амерыкі і роўнасць яе жыхароў, а ўбачыў там рабства і розныя палітычныя сваркі. Таму ён вызваліў рабоў, якіх яму даў урад ЗША, і з'ехаў назад у Парыж. Наполеон Бонапарт клікаў легендарнага палкаводца разам з сабой на Маскву ў 1812 годзе, але той яму досыць рэзка адмовіў. Наполеон здрадзіў ідэалам рэспублікі, значыцца ідэалам Касцюшкі, а Тадэўш такога не дараваў. Можа, якраз Касцюшкі не хапіла Наполеону, каб перамагчы ў тым паходзе, бо ўжо ў 1813 годзе Тадэўш ветліва запрашаў расійскіх афіцэраў, якія ішлі на Парыж, заехаць да яго на кубачак кавы. Але тыя пабаяліся і не паехалі. Думалі, што ён іх атруціць хацеў. Хутчэй баяліся, што ён іх не атруціць, ды давядзецца тлумачыць камандаванню, чаму яны пілі каву са сваім ворагам. А дарма, Касцюшка рабіў вельмі смачную каву, бо любіў яе. Дарма яны не заехалі. Мне цяпер спрэзентавалі цудоўную арабіку з непаўторным водарам. Ім бы спадабалася, а мы б паразмаўлялі пра звычайныя тэмы, пра роўнасць усіх людзей, перавагу рэспубліканізму над манархіяй, можа, пра права калоніі на самастойнасць. Што тут гаварыць? Звычайныя тэмы. Не ведаю, чаго яны спужаліся. Апошнія гады жыцця Тадэўш Касцюшка правёў у швейцарскім гарадку Салюр. Ездзіў у конныя вандроўкі, ліставаўся са старымі сябрамі, запрашаў моладзь з вялікага княства прыязджаць да яго, каб павучыцца навейшым методыкам сельскай гаспадаркі. Але ў палітыку ўжо больш не ўваходзіў. Памёр Тадэўш Касцюшка ў 1817 годзе, і цяпер ягонае цела пахаванае на Вавелі. Такое вось насычанае жыццё годнага чалавека. Войны, інтрыгі, паўстанні, рэвалюцыі. У нашай перадачы мы закранулі толькі асноўныя падзеі. Калі цалкам распавядаць усе прыгоды Тадэўша, то гэта можа заняць адразу некалькі выпускаў. Звычайны хлопец з Берасцейшчыны, дробны шляхціч у сваім жыцці быў знаёмы з Вашынгтонам, Панятоўскім, Паўлам I, Наполеонам, Александрам I, Томасам Джэферсонам. А колькі ўсяго паспеў зрабіць? Шкода, што тады не было Фейсбука. Вось у чалавека спіс знаёмых быў бы цікавы. Мне падаецца, яму і без Фейсбука было цікава. Але што асабліва важна? У часы цэнтралізаваных аўтарытарных манархій Тадэўш Касцюшка паслядоўна выступаў за рэспубліканскія прынцыпы. Ва ўсіх бітвах, у якія ўвязваўся літвінскі шляхціч, для яго найважнейшым было пытанне свабоды людзей. Бо ён быў ці не адзіным чалавекам з нашага рэгіёна ў 18 стагоддзі, які за жыццё паспрабаваў асабіста вызваліць і сваіх рабоў у Амерыцы, і сваіх прыгонных сялян у Беларусі.